Якая размова чакае Лукашэнку? Што хавае адна яго фаварытка і дзе яго чакае іншая? А таксама якую інфармацыю хочуць засакрэціць беларускія ўлады і хто стаў новым ворагам Рыгора Азаронка? Вітаем, сябры! Гэта наша Ніва і зараз мы ўсё вам раскажам. Сёння Лукашенко прыляцеў у Маскву, дзе чакаецца яго чарговая сустрэча з Уладзімірам Пуціным. Дарэчы, звярніце ўвагу, як Наталля Эйсман паказвае прыезд моцнага лідара. З усіх відэа рупліва выразаюць кадры, дзе Лукашенко спускаецца па трапе самалёта, і робіцца гэта, каб схаваць яго кульгавасць. Таксама адметна, што проста каля трапа Лукашенку сустрэла яго даўняя сяброўка і фаварытка Дар'я Шманай, якую Лукашенко ў інтэрв'ю калісьці называў Дашкай і збіраў разам з ёй кавуны. Цяпер жа Шманай робіць кар'еру па дыпламатычнай лініі. Яна дарацца пасланнік Беларусі ў Расіі. Лукашенко сёння прыняў удзел у форуме, прысвечаным атамнай энергетыцы, і для яго гэта важная справа, бо нагадаем, што неўзабаве ў Беларусі будзе пабудаваная другая атамная электрастанцыя. Але ж самая галоўная і сур'ёзная частка паездкі, асабістая размова Лукашэнкі з Пуціным, адбудзецца ў пятніцу 26 верасня. Беларускія ўлады засакрэцілі новыя даныя. Цяпер чыноўнікі закрылі доступ да звестак пра фінансавы стан кампаній. Як правіла, калі ўлады нешта хаваюць, то значыць, што ў гэтай сферы ёсць праблемы. Так, напрыклад, пасля ковіда засакрэцілі інфармацыю пра смяротнасць, а пасля і пра колькасць пенсіянераў, якія сталі асноўнымі ахвярамі хваробы. А пасля ўвядзення санкцый лукашэнкаўцы пачалі хаваць звесткі пра экспарт і выкананне бюджэта. Магчыма, што цяперашнія рашэнні звязаныя з працай журналістаў-расследавальнікаў, бо апошнім часам з'яўляецца шмат матэрыялаў пра сакрэты бізнэсоўцаў ускосна звязаных з уладамі ці нават сям'ёй Лукашэнкі. Але ж адзначым, што калі звесткі сапраўды адчувальныя, то іх і раней закрывалі ад грамадскасці без усякага какецтва. Так было, напрыклад, з фірмай Главторгпрэд, якая належыць набліжанаму да Лукашэнкі бізнэсоўцу Александру Зайцеву і Нацыянальнаму алімпійскаму камітэту, які ўзначальвае Віктор Лукашенка. Звесткі пра іх бізнес схавалі па прамым рашэнні беларускага ўрада. Лукашенко, космас і беларускія прыгажуні. Аказваецца, што цяпер ідуць перамовы з расіянамі, каб адправіць на арбіту яшчэ адну беларуску Анастасію Лянкову. У 24-м годзе яна была дублёркай першай беларускай касмічнай турысткі Васілеўскай, а цяпер неўзабаве можа паўтарыць шлях сваёй калегі. Тое, што палёт Лянковай актыўна абмяркоўваецца, пацвердзіў нават асабіста кіраўнік Роскосмасу Дмітрый Баканаў. Пакуль што Анастасія Лянкова працягвае працаваць па спецыяльнасці хірургам у РНПЦ дзіцячай хірургіі ў Мінску. Цікава таксама, ці выпіша Лукашенка ёй зорку героя Беларусі, бо Васілеўская пасля свайго палёту такую ўзнагароду атрымала. Новыя ворагі Азаронка і наезд на любімую чыноўніцу Лукашэнкі. Здавалася, што лукашэнкаўцы ўжо закруцілі ўсе гайкі на максімум. Апаненты ўлады сядзяць у турмах ці выціснутыя за мяжу. Сілавікам дазволена ўсё, а за любы целарух беларусаў чакае жорсткае пакаранне. Але ж некаторым прыхільнікам Лукашэнкі жыццёва неабходна кагосьці ненавідзець, і цяпер прапагандыст Рыгор Азаронак знайшоў сабе новых ахвяр. Гэта дзеячы культуры, якія не прамаўчалі ў 20-м годзе, а цяпер публічна выказваюць падтрымку Александру Лукашэнку. Азаронак назваў такіх людзей істотамі і пацукамі і нават пералічыў, каго мае на ўвазе: спевакоў Сашу Нэма і Віктара Каліну. Гісторыі ў іх вельмі розныя. Саша Нэма выклікалі ў губазік і прымусілі запісаць пакаяльнае відэа, у якім артыст шкадаваў, што ўдзельнічаў у мітынгах 20-го года, але шлях на эстраду для яго застаўся закрытым. Цяпер Нэма паказальна дэманструе лаяльнасць да ўлады. Артыст нават далучыўся да дзяржаўнага флэшмобу, каб угаварыць Лукашэнку ісці на новы тэрмін у прэзідэнты і выклаў песню з назвай «Нада баця». Але ж гэта не спрацавала, і Нэма па-ранейшаму у апале. У адыёзнага шансанье Віктара Каліны зусім іншая гісторыя. У пачатку 2000-х і ён і яго жонка Святлана адсядзелі ў беларускай турме некалькі гадоў за махлярства, а ў 2014-м пасля акупацыі расіянамі Крыма Каліна раптам зацікавіўся палітыкай і пачаў актыўна падтрымліваць сепаратыстаў на Донбасе. Але ж яго прарасійская пазіцыя была празмернай нават у вачах рэжыму Лукашэнкі, і ў выніку канцэрты Каліны ў беларускіх рэгіёнах выклікалі пратэсты з боку грамадскасці, да якіх, як ні дзіўна, нярэдка прыслухоўваліся і ўлады, пад рознымі адгаворкамі не даючы дазволу на мерапрыемствы. Тады Каліна з'ехаў з Беларусі і пасяліўся на хутары пад Смаленскам. Ён атрымаў расійскае грамадзянства, захапіўся эзатэрыкай і знік з радараў. Але ж у 2020 годзе спявак нечакана падтрымаў пратэсты і нават вывесіў на сваім смаленскім хутары бел-чырвона-белы сцяг. Але ж ненадоўга, і ўжо праз
праз год, калі змяніў сцяг на чырвона-зялёны і прасіў прабачэння ў сваіх прыхільнікаў за такую пратэсную слабасць. Цяпер жа ён вельмі хоча вярнуцца на канцэртныя пляцоўкі ў Беларусі, нават запісаў відэазварот да ўладаў, у якім пакаяўся за 2020 год і заявіў, што памыліўся, і пасля нават пісаў лісты з выбачэннямі на імя Лукашэнкі, але ж, маўляў, нічога не меняется. И вот наступил этот 2020 год, и я чуть на какое-то время, буквально 2-3 недели, одурманенный Тихановской, призывал своих поклонников за нее проголосовать. За что много раз я извинялся и у своих поклонников просил прощения. Потому что это была моя ошибка. Но тогда все виделось по-другому. Мои обиды, мои огорчения и прочие жесткие, резкие высказывания в отношении моего кумира Владимира Владимировича Путина. Он и мужик, и он бункерный карлик, и он такой и сякой, и прочее. Да, такое было. Спявак нават кажа, што ў Беларусі ён знаходзіцца ў вышуку, і вось хто, на яго думку, у гэтым вінаваты. Ну, здесь даже силовикам просто дали указание, команду ФАС, и они эту команду выполняли. На них обижаться. Им сказали рвать, и они будут рвать. Им сказали фу, и они будут сидеть около ноги. Я знаю, кто очень на меня жестко так прогневалась. Ну, вы знаете эту женщину Качанова. Гучная гісторыя разгортваецца ў Польшчы. Там па падазрэнні ў шпіянажы затрымалі беларуса Уладзіслава Надзейку, які працаваў таксістам у Беластоку. Пры ім знайшлі спіс беларусаў, што атрымалі прытулак у Польшчы. Як паведамляецца, мужчына павінен быў сачыць за пералічанымі ў спісе асобамі па заданні беларускіх спецслужбаў і перадаваць сабраную інфармацыю ў КДБ. Польскае агенцтва ўнутранай бяспекі цяпер высвятляе, ці здзяйсняў мужчына якія-небудзь правакацыі альбо іншыя дзеянні, здольныя скампраметаваць гэтых людзей. Тых, чые імёны трапілі ў спіс, выклікаюць на допыты. Пытаюцца, ці сутыкаліся яны з пагрозамі, шантажом, альбо ці заўважалі за сабой назіранне. Акрамя таго, вядома, што 33-гадовы Уладзіслаў Надзейка быў раней удзельнікам беластоцкай харугвы паспалітага рушэння. Гэта калявайсковая ініцыятыва, якая ўзнікла ў верасні 22 года пад эгідай тагачаснага прадстаўніка аб'яднанага пераходнага кабінета па пытаннях абароны Валерыя Сахашчыка. У лістападзе 22 года беларускія сілавікі прызналі гэты рух экстрэмісцкім фармаваннем. Праўда, выглядае, што лукашэнкаўцы маглі і не напружвацца, бо ў 25-м годзе паспалітае рушэнне развалілася само сабою. Цяпер жа Надзейку выстаўлена абвінавачанне ва ўдзеле ў дзейнасці замежнай разведкі супраць Польшчы. Сергей Тихановскі патлумачыў свае паводзіны на сустрэчы з беларусамі ў Нью-Йорку і за іх выбачыўся. Нагадаем, што пад ціскам мужа Святлана Тихановская адмяніла інтэрв'ю CNN, але было бачна, што паводзіны Сергея яе непрыемна здзівілі. Цяпер Сергей апублікаваў адкрыты ліст, дзе кажа, што вельмі паважліва ставіцца да сваёй жонкі і прызнае, што яго манеры і інтанацыі былі недарэчнымі, але ён агучвае і пэўныя свае прэтэнзіі. Цытата: «Я злаваўся на тое, што мяне спрабуюць выкарыстаць як талісман. Не кажуць ні пра мэты, ні пра расклад сустрэч і інтэрв'ю, не цікавяцца маім меркаваннем. Мы занадта часта разыходзімся ў меркаваннях з акружэннем Святланы, і гэта праблема». Канец цытаты. Тое, што паміж Сергеем Тихановскім і дарадцамі яго жонкі ёсць пэўнае непаразуменне, было добра бачна якраз з таго відэа. Але ж галоўнае пытанне тут, ці змогуць абодва бакі з гэтай праблемай неяк справіцца. Бо відавочна, што такія рэзкія паводзіны Тихановскага могуць нават спадабацца нейкай частцы яго аўдыторыі, але ж яны моцна б'юць у першую чаргу па іміджу Святланы. І добра, што Сергей гэта зразумеў, прынамсі на словах. Памёр беларускі артыст Юрый Тарасёнак, больш вядомы ў народзе як сумны пчол. Хутчэй за ўсё вы бачылі ці карцінкі, ці відэа з яго ўдзелам у касцюме невясёлага чмяля. Тарасёнак быў легендай беларускага цырка 40-гадовым стажам. Асаблівую папулярнасць яму прынесла праца ў клоунскім дуэце «Пан Джорджык» і «Гаўрош» у пары з артысткай Натальяй Суворавай, якая на той момант была яго жонкай. У апошнія гады Юрый жыў адзін і падпрацоўваў аніматарам у тым самым пчаліным касцюме. Вясною артыст перанёс інсульт і 2 мікраінсульты. У пачатку верасня ён знік. Знайшлі яго дома ўжо ў цяжкім стане, і медыкі ўжо дапамагчы нічым не змаглі.
Як у калоніі сядзяць асабістыя ворагі Лукашэнкі. Колішні яго паплечнік, палітолог Александр Фядута працягвае адбываць свой 10гадовы тэрмін па так званай справе змоўшчыкаў. Двое іншых вядомых фігурантаў, Зянковіч і Кастусёў, ужо на волі, але Фядуту Лукашенка адпускаць не спяшаецца. Тым часам стан вязня цяжкі. Як расказваюць тыя, хто перасякаўся з ім у калоніі, Фядута мае сур'ёзныя праблемы са здароўем. Ён вельмі моцна схуднеў і ходзіць з кіёчкам, прычым часцей за ўсё з суправаджэннем, бо самому перасоўвацца яму вельмі цяжка. Асноўная праблема Фядуты – гэта сэрца. Яго часта вывозяць у рэспубліканскі турэмны шпіталь. Любыя стасункі з Фядутам забароненыя, і за размовы з ім іншых вязняў чакае карцар. Раней давалі 10 сутак, а цяпер 15. Чаму Лукашенка працягвае утрымліваць за кратамі хворага і нямоглага апанента, сказаць цяжка. Чыста тэарэтычна гэта можа быць прынцыповай помстай, бо Фядута, хай і яшчэ ў 90-х, быў лукашэнкаўскім паплечнікам, а пасля перайшоў на іншы бок. Як вядома, Лукашенка такое не даруе, і да тых, каго лічаць здраднікамі, заўсёды ставіцца больш жорстка, чым да тых, хто ад пачатку быў у апазіцыі да яго. За прыкладамі далёка хадзіць не трэба. Дастаткова паслухаць любы публічны выступ, дзе ён згадвае свайго былога чыноўніка Паўла Латушку. У такіх сваіх прамовах Лукашенка паводзіць сябе як пакрыўджаны падлетак, пераходзіць на прамыя абразы, крыўляе прозвішча Латушкі і гэтак далей. У Беларусі з'явіўся уласны Тайсан. У Мінску адбылася бойка паміж 26гадовым хлопцам з Пружанаў і 30гадовым жыхаром сталіцы. У выніку малады госць адкусіў Мінчуку частку вуха. Адметна, што калі прыехала міліцыя, то пацярпелы вырашыў не здаваць сілавікам свайго кусачага апанента. Ён заклікаў сваю дзяўчыну маўчаць пра вуха, а сам казаў, што нібыта ўпаў. Але ж таго ўсё роўна затрымалі. Траўмы пацярпелага кваліфікавалі як цяжкія цялесныя, і зубастага пружанца цяпер чакае ад 3 до 5 гадоў хіміі ці ад 4 і до 8 гадоў калоніі. Абыякавасць прывяла да бяды. У мінскім шматпавярховіку здарыўся сямейны скандал, які чулі ўсе суседзі, але ж ніхто з іх не пазваніў у міліцыю. Цяпер сілавікі паведамілі, што побытавы канфлікт у выніку скончыўся смерцю аднаго з яго ўдзельнікаў. Ніякіх іншых падрабязнасцяў міліцыя пакуль не агучвае. А пад Магілёвам трагедыя скончылася сустрэча з лосем. Дзікая жывёла выбегла на трасу, дзе ў яе ўрэзалася легкавое аўто. Ад удару машыну выкінула ў кювет. 46гадовая жанчына, якая была за рулём, атрымала цяжкія траўмы і сканала на месцы здарэння. Следчыя расказалі падрабязнасці дзіўнай гісторыі з Гродна. Там мясцовы жыхар знайшоў пад сваёй машынай самаробную прыладу, сабраную з пороху, ёмістасцяў з бензінам, фрагментаў пластыкавай бутэлькі і будзільніка. У той жа дзень затрымалі і падазраванага. Ім аказаўся 70гадовы жыхар Гродна, інжынер па адукацыі. На допыце ён прызнаўся, што знайшоў порах у доме памерлага бацькі і вырабіў прыладу самастойна. Паводле яго слоў, механізм бомбы быў сабраны так, каб не спрацаваць. Маўляў, задача была толькі напалохаць знаёмага, а не прычыніць яму шкоду. Але ж у чым быў канфлікт паміж мужчынамі, з паведамлення сілавікоў так і не зразумела. У выніку пенсіянера судзілі і далі яму 3 гады калоніі. Беларус так абрадаваўся нараджэнню дачкі, што прыгнаў пад радзільны дом цэлы грузавік кветак. Жыхар маладзечна, у самым прамым сэнсе, загрузіў самасвал кветкамі, пафарбаваў кузаў у ружовы колер, напісаў на борце «Дзякуй за дачку» і паехаў сустракаць жонку з дзіцём. Пад'ехаўшы да радзільні, мужчына залез на дах грузавіка і стаў махаць жонцы ў акно. Дарэчы, жанчыну ўжо адшукалі журналісты. Яна паведаміла, што сюрпрыз ёй вельмі спадабаўся. Вось такія навіны чацвярга. Падпісывайцеся на канал, стаўце лайкі альбо дызлайкі і выказвайце заўвагі ў каментарах. І, канешне, чытайце нашу Ніву, глядзіце нашу Ніву і любіце Беларусь. До сустрэчы заўтра.